Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю вас, меня зовут Юрий, я капитан команды податковых классов школ Гомельской области, и зараз за мной гуляют Дар'я, Карина, Александра и Алена. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску 7, па-беларуску галлё, сонца, здароўя, якога роду назоўнікі? Колькі галосных у слове пасляслоўе? Ярыла ці пярун валадарыў громам і маланкай? Самая распаўсюджаная рэлігія ў Беларусі гэта два ці 4, колькі стацыянарных цыркаў у Беларусі? Прыказка ці скорагаворка «рыбак рыбачыў, а рыбы не бачыў»? У якую пару года адзначаюць каляды? Купала ці колас, хто аўтар п'есы «Паўлінка»? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску дружаскі, па-беларуску? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я набрала большую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю культура і буду гуляць 3-й. Я набрала другую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю мова і буду гуляць 1-й. Мне засталася катэгорыя гісторыя, і я гуляю 2-й. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Карына, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Карына, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама рада бачыць вас. Раскажыце пра сябе. Я ведаю, што вы са зборнай каманды, так, гэта Жлобін, Рагачоў, а больш падрабязна. Я з горада Рагачова, вучусь у сярэдняй школе нумар 5 горада Рагачова у 11 А класе. Цудоўна. І гэта падатковы клас, таму што я бачу на вашай форме пагоны. Гэта так? Так. Колькі гадоў вы вывучаеце спецыяльныя дысцыпліны? Мы вучымся ў падатковым класе ўжо 2-й год. Добра. Куды накіроўваюцца падаткі? Вы ведаеце? Нашы падаткі накіроўваюцца на будаўніцтва школ, дзіцячых садкоў, бальніц, на будаўніцтва дарог і так далей. Зразумела, дзякуй вам, дзякуй за інфармацыю. Карына, скажыце, а чаму менавіта катэгорыю мова вы выбралі? Я люблю свою мову, я аматар сваёй мовы і маю вопыт удзелу ў алімпіядах па
гэтаму прадмету. Цудоўна. Скажыце, значыць, і на экзаменах вы выбераце беларускую мову? Конечно. Карына, поспехаў вам ва ўсім. Шчаслівага лёсу. Няхай у вас усё складзецца і на гэтай пляцоўцы. Я жадаю вам перамогі, як і кожнаму гульцу, які сюды трапіць. Ну а зараз пытанні. Першая, увага. У якім з прапанаваных варыянтаў напісання назвы дробнай марской ракападобнай жывёліны адпавядае норме? Кры-ветка, кра-ветка ці крэ-ветка? Я выбираю вариант Б. Кроветка. Пасля «Р» пишем «А». Кра-ветка. Добра. Я прымаю ваш адказ. Вы чуеце гук неправільнага адказу, бо па-беларускі мы пішам крэ-ветка. Зразумела. Запазычанае слова пасля «Р» пішацца «Э». Запомніце яго. Другое пытанне. Палічыце і адкажыце, колькі гукаў у слове «ледзьве». Варыянты 7, 6, 5. Як у вас з фонетычным аналізам слоў? Зараз паглядзім. Давайте. Першы гук «Л», Так, другі «Э», так. третій «Д», четвертий «В» і п'ятий «Э». Я выбираю вариант «В», 5. 5 гукаў. Добра? Добра. І сапраўды, літар на першы погляд шмат. А вось гукаў усяго 5. Вы малайчына. Дзякуй. Ідзем далей. Якое з прапанаваных значэнняў фразеалагізма «біць тылылы» з'яўляецца правільным? Нічога не рабіць, падманваць ці цяжка працаваць? Гэты фразеалагізм нагадвае мне фразеалагізм «біць баклушы». Ён мае значэнне «нічога не рабіць», таму я выбіраю варыянт «А» «нічога не рабіць». Хутка разгледзела гэты фразеалагізм. Давайте паслухаем. Малайчына, Карына, гэта правільны адказ. Біць, бібікі, біць тылылы, як у нас у заданні, нічога не рабіць. Малайчынка. Наступнае пытанне. Назавіце слова, у якім націск прыпадае на першы склад. Першае я ведаю «прыяцель». Другое «фартух» ці «фартух». І третє «знахар». Я лічу на першы склад. Знахар ці знахар, так? У варыянце А націск падае на другі склад. Гэта вы дакладна ведаеце. Я так лічу. У варыянце Б правільна будзе паставіць націск на другі склад. Фартух. Таму я лічу правільным варыянтам будзе варыянт В «знахар». Я прымаю ваш адказ. Правільна па-беларуску «знахар». І сапраўды, не ў гэтым слове націск падае на першы склад. Знахар. Фартух ці фартух? Правільна па-беларуску. Фартух, Карына, вы здагадаліся. А вось на першы склад націск падае ў слове «прыяцель». Прыяцель, запомніце, калі ласка, гэта. Я гэтага не ведала. Ідзем далей. 5-е пытанне. Які з варыянтаў вымаўлення і напісання прапанаванага дзеяслова будзе правільны? Дзе вы жывеце, дзе вы жывяце ці дзе вы жывёце?
Я дакладна ведаю, што варыянт В, дзе вы жывёце, будзе няправільным. Таму я буду выбіраць з варыянтаў А і Б. Угу. Дзе вы жывеце ці дзе вы жывяце? Як вам больш падабаецца? Я выбіраю варыянт А, дзе вы жывеце. Дзе вы жывеце? Не жывёце, а жывеце. А жывяце чаму не падабаецца? Не гучыць. Не гучыць, ніколі не сустракалі. Сустракала. Так можа гэта якраз той варыянт, калі трэба спытаць, дзе вы жывяце? А можа і жывеце, не ведаю. Можа задаць гэтае пытанне вашым сябрам? Можам. Можам? Так. Бяром падказку. Да. Шаноўныя сябры, хачу папрасіць у вас дапамогі даведацца адказ на гэтае пытанне. Карына, мы атрымалі падказачку вашых сяброў. І гэта не варыянт В і не варыянт А. Кожная з вашай каманды гаворыць, што трэба выбіраць варыянт Б. Дзе вы жывяце? Што скажаце вы? Я выбіраю варыянт Б, дзе вы жывяце. Дзе вы жывяце, кажа Карына. І правільна робіць, таму што гэта правільны адказ. Карына, і яшчэ адно пытанне засталося, 6. Увага! Перад вамі 3 прыклады ўжывання зборнага лічэбніка двое. Адзін з іх памылковы. Назавіце яго. 2 студэнтаў, 2 сутак ці 2 акон. Дзе памылка? Я лічу 2 сутак гэта правільны варыянт. 2 студэнтаў таксама правільны, мне здаецца. Таму я абіраю варыянт В, 2 акон. Цудоўна. Я прымаю ваш варыянт, Карына. Зборныя лічэбнікі ўжываюцца з назоўнікамі, назвамі маладых істот, асоб мужчынскага полу, множналікавымі назоўнікамі. А вокны ніяк не адпавядаюць пераліку. Гэта і не назвы маладых істот, і не асобы мужчынскага полу, і не множналікавыя назоўнікі. Вы правільна адказалі. Малайчына, Карына, у вас 40 балаў. Гэта вельмі добрая сума. Вы задаволены? Так. Цудоўна. А хочаце яшчэ болей балаў? Можна спрабаваць. У мяне для вас ёсць яшчэ адно пытанне. Яно не з катэгорыі мова, і яно не мае варыянтаў адказаў. Там трэба будзе адказаць самастойна, так ці не. Калі вы вырашыце, якую суму вы паставіце на кон, а можна паставіць усе 40 вашы балы, 30, 20 ці 10, і правільна адкажаце на гэтае пытанне, то вы прыплюсуеце суму, што выйгралі, да сваёй асноўнай, да 40 балаў, якую суму паставіце і увогуле ці хочаце пагуляць далей? Хачу. Цудоўна. Пытанне я вам не скажу адразу, зразумела. Колькі балаў вы ставіце на кон? Давайте 20. Палавіну. Палавіну. Добра, Карына, 20 балаў на кон. І пытанне такое. Ці верыце вы, што сталіцай Дня беларускага пісьменства 2025 года стане горад Ліда? По-моему, я дзесьці такое чула, таму я згодна. На вашу думку, гэта? Так. Я прымаю ваш адказ. Гэта правільны адказ. Малайчына, Карына. Я вас віншую.
Дякую. Алёна, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама рада вітаць вас. Алёна, расскажите, вы у сборной команде гуляете, адкуль вы приехали? Я прыехала з горада Жлобіна, вучуся ў 11 школе у 11 А класе. І гэта падатковы клас, я бачу па вашай форме. Да. Цудоўна. Скажите, што дае навучанне, вучоба у спецыяльным, спецыялізаваным класе? Ну, галоўнае гэта цікавасць і паглыбленае навучанне англійскай мовы і матэматыкі. Зразумела. Скажите, калі ласка, ці хапае часу на што-небудзь яшчэ, акрамя вучобы? Можа, гэта спевы, танцы? Хапае на волейбол. У нас ёсць дапаўнительны кружок у школе. І гэта спаборніцтвы абавязкова, так? Волейбол. Да. Падабаецца. Да. Спартсменка Алёна выбрала катэгорыю гісторыя. І першае пытанне гатовы? Да. Упершыню пра гэты гандлёвы шлях, што праходзіў па беларускіх землях у жалезным веку, згадаў бацька гісторыі Герадот. А пра які гандлёвы шлях гаворка? Шлях з варагаў у грэкі, вялікі шоўкавы шлях ці бурштынавы шлях? Ну, я лічу, што гэта не бурштынавы шлях. Ну, на маю думку. Вось шлях з варагаў грэкі або вялікі шаўковы шлях. Я спынюсь на варыянце А, шлях з варагаў грэкі. Гандлёвы шлях, што праходзіў па беларускіх землях у жалезным веку, пра які згадваў бацька гісторыі Герадот, гэта бурштынавы шлях. Вы памыліліся, Алёна. Не адчайвайцеся. Усё будзе добра, ідзем далей. Ці бачылі вы калі-небудзь самыя першыя беларускія рублі з выявамі жывёл? Бачыла. Бачылі. І трымалі ў руках ці на малюнку? На малюнку. Вось тым беларускім рублям 30 год. 2 ваўкі былі адлюстраваны на купюры вартасцю 5 рублёў. 1 лось быў намаляваны на 25 рублях. А колькі асобін рысі размясцілася на 10-рублёўцы? Варыянты 1, 2 ці 3? Я думаю, што гэта варыянт А, 1. 1. Я прымаю ваш адказ. Алён, зялёненькая такая купюра 10 рублёў. Вось калі вы уважліва яе разгледзіце, то ўбачыце, што на 10-рублёўцы вялікая рысь і маленькая рысь. Іх 2, вы памыліліся. Наступнае пытанне. Які беларускі горад у Першую сусветную вайну стаў адзіным горадам на фронце ад Балтыйскага да Чорнага мора, што упарта абараняўся 810 дзён, больш як 2 гады? Смаргонь, Ліда ці Гродна? Я хочу папрасіць дапамогі ў сваіх сяброў. Паважаныя сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць на гэтае пытанне. Вашы сябры гавораць, што 810 дзён абараняўся горад Смаргонь. А што скажаце вы? Я паверу. Я выберу варыянт А, Смаргонь. Ну што ж, мне няма чаго рабіць, я прымаю ваш адказ. Сваёй упартай абаронай праславіўся горад Смаргонь. Вы малайчына, Алёна. Дзякую. Цудоўны адказ. Я ўдзячна вам, мои дарагія сябры. Алён, ці любіце вы бульбу? Да.
А што з бульбы, ну, якую страву любіце? Дранікі або бабку. Цудоўна. З чым ясце? Са смятанай. Я таксама. Да якога стагоддзя бульба, што прыйшла ў Еўропу з Амерыкі, была невядомай беларусам? Варыянты: да 17 стагоддзя, да 15 стагоддзя ці да 19 стагоддзя. На маю думку, гэта варыянт Б, да 15 стагоддзя. Вы думаеце, што да 15 стагоддзя бульбу не ведалі, а ў канцы 15 стагоддзя ці на пачатку 16 ўжо смажылі дранікі? Можа быць і так. Ну, добра, няхай будзе па-вашаму. Прымаю ваш адказ да 15 стагоддзя. А давайте паслухаем гук адказу. Алёна, памыліліся. Не. Бульба была невядомая беларусам да 17 стагоддзя. Вось ён правільны адказ. Нічога страшнага, галаву попелам не пасыпаем і ідзем далей. Алёна, трэба вызначыць прозвішча гэтага савецкага палкаводца. Дарэчы, ён камандаваў беларускім фронтам у гады Вялікай Айчыннай вайны і каардынаваў дзеянні беларускіх франтоў. Пра каго гаворка? Аляксандр Васілеўскі, Канстанцін Ракасоўскі, Іван Баграмян. На мою думку, гэта не Іван Баграмян. Вось Васілеўскі або Ракасоўскі. Так. Мне кажется, гэта варыянт Б, Ракасоўскі. Ну, гэта сапраўды не Іван Баграмян. Таму што Іван Баграмян камандаваў першым прыбалтыйскім фронтам падчас аперацыі «Баграцыён». І на партрэце не Аляксандр Васілеўскі, гэта Канстанцін Ракасоўскі. Вы малайчына, Алёна. Дзякую. І яшчэ адно пытанне. Цяпер пра вялікіх князёў літоўскіх. Назавіце імя вялікага князя літоўскага, які першым заняў яшчэ і польскі прастол. Варыянты: Вітаўт, Гедымін ці Ягайла. Ваше разважанне. На мою думку, гэта варыянт В, Ягайла. Я прыняла ваш адказ. Ён правільны, вы малайчынка. Дзякую. Першым вялікім князем літоўскім, які пачаў правіць яшчэ ў Польшчы, быў Ягайла, вялікі князь літоўскі. Алёна, у вас 30 балаў. Гэта меней, чым у Карыны, таму што ў яе 60. Але набраць такую ж колькасць балаў, як у Карыны, вы можаце. Ведаеце як? Да. Я паспрабую. Вы ідзеце ва-банк. Да. 30 балаў ставіць Алёна на кон і атрымлівае пытанне з катэгорыі «Мова». Патлумачце адным словам сэнс фразеалагізма «мала кашы еў». Слабы чалавек. Слабы чалавек. Мала сілы. Мала сілы ці чаго яшчэ мала? Ведаў. Ведаў, досведу, так? Гэта вашы меркаванні ці ўжо гатовы адказ? Гатовы адказ. Яшчэ раз яго, калі ласка, прамоўце. Слабы чалавек. Ну, тут адным словам. Слабы. Слабы. Я прымаю ваш адказ. Ён правільны, Алёна. Слабы, малады, нявопытны, недасведчаны. Вы правільна адказалі. Малайчына, у вас 60 балаў. Дзякую. Дар'я Владимировна, я вітаю вас на пляцоўцы вялікай гульні.
Я таксама вас вітаю. Скажите, калі ласка, якую школу вы прадстаўляеце, якога горада? Я прадстаўляю сярэднюю школу нумар 5 горада Рагачова. Я там працую настаўнікам англійскай мовы, і моя вучаніца Карына, яна таксама прымае ўдзел у сённяшняй гульне, і я з'яўляюсь яе класным кіраўніком. Цудоўна. А скажите, Дар'я Владимировна, хто больш заўзята вывучае англійскую мову? Вучні малодшых класаў ці старэйшых? Калі ўжо вучні ведаюць, што я паступаю, мне трэба англійская мова. Вы ведаеце, у кожнага ўзроўня свой уровень захаплення мовы. Для малодшых школьнікаў гэта новы прадмет, і яны зацікаўлены па-свойму. Старэйшыя вучні, яны зацікаўлены ў паступленні ў вышэйшую установу адукацыі, і пагэтаму у іх больш другі падыход да вывучэння мовы. Але калі браць у цэлым, то ўсе вучні зацікаўлены вывучэннем замежнай мовы. А гэта вельмі прыемны адказ для кожнага з настаўнікаў, і мне здаецца, нават для бацькоў. Такі прыемны адказ. Ну што ж, Дар'я Владимировна, катэгорыя культура. Гуляем? Гуляем. Гэты палац, пабудаваны ў стылі класіцызму, з'яўляецца рэзідэнцыяй дваранскага роду булгакаў. Назавіце гэты палац. Гэта палац Пуслоўскіх у Косава, палац Горватаў у Нароўлі ці Жылецкі палац? Без сумненняў я магу адказаць на гэтыя пытанні. Гэта Жылецкі палац. Зусім нядаўна мы былі на экскурсіі ў гэтым палацы. Гэтаму варыянт В – Жылецкі палац. Я прымаю ваш адказ. Жылецкі палацава-паркавы ансамбль уваходзіць у спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Гэта адзін з нямногіх у Беларусі захаваных помнікаў класічнага стылю канца 18-га, пачатку 19-га стагоддзя, які носіць ярка выражаны сядзібны характар. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Ідзем далей. Другое пытанне літаратурнае. Бацькі якога беларускага літаратара па прафесіі былі настаўнікамі? Бацькі Аркадзя Куляшова, Якуба Коласа ці Івана Шамякіна? Мне здаецца, гэта Якуб Колас ці Іван Шамякін. Больш, наверное, я лічу, што гэта Якуб Колас. Чамусьці. Мне здаецца, што гэта Якуб Колас. Я прыняла ваш адказ. Іван Шамякін нарадзіўся ў сям'і лесніка. Якуб Колас таксама. А вось бацькі Аркадзя Куляшова былі настаўнікамі. Вы памыліліся. Дар'я Владимировна, ідзем далей. Ці шмат вы ездзіце па Беларусі разам з вучнямі і не толькі? Стараемся ездзіць. Па магчымасці ездзім. А ў Віцебскай вобласці былі? Нет, у Віцебскай вобласці не было. Не даводзілася. Не даводзілася. Я вам скажу, што міжнародны вішнёвы фестываль з 2012 года традыцыйна праходзіць у Віцебскай вобласці Беларусі. А ў якім горадзе? Міёры, Глыбокая ці Полацк? Традыцыйны вішнёвы фестываль. Вішнёвы фестываль. Ваши разважанні. Мабыць, я хацела б звярнуцца да сваіх сяброў, каб яны мне дапамаглі. Я зразумела, гэта добрае рашэнне. Паважаныя сябры, дапамажыце мне, калі ласка, адказаць на гэтае пытанне. Кожны з вашых сяброў прапануе ўзяць варыянт Б глыбокая. Я лічу, што трэба згадзіцца з сябрамі, і я таксама вазьму варыянт Б глыбокая. Дзякуй, я прымаю ваш варыянт.
Утульны город-сад. Вишневая столица Беларуси. Глыбокая. Ладзіць знакаміты фестываль у ліпені. Малайчына. Цудоўны адказ. Сябры, вялікі вам дзякуй. Дар'я Владимировна, ідзем далей. З якой найбуйнейшай установай культуры ў Рэспубліцы Беларусь звязана імя Алены Васильевны Аладавай? З нацыянальнай бібліятэкай, з нацыянальным акадэмічным вялікім тэатрам оперы і балета ці нацыянальным мастацкім музеем? Алена Аладова. Мне здаецца, што імя Алены Аладавай звязана з нацыянальным акадэмічным вялікім тэатрам оперы і балета. Гэта вашы здагадкі. Здагадкі. Дакладна. Зразумела. Скажыце, я ўпэўнена, што вы не раз са сваімі вучнямі ездзілі ў Мінск. Ездзілі. У нацыянальнай бібліятэцы былі? У бібліятэцы яшчэ не былі. А, магчыма, наведвалі нацыянальны мастацкі музей? У мастацкім музеі былі. Што спадабалася? Гэта было вельмі даўно і, мабыць, на сённяшні дзень там ужо што-то змянілася, але калі мы былі, там усе выстаўкі, якія праводзяцца ў нацыянальным мастацкім музеі, яны вельмі цікавыя і на самай справе яны вельмі карысныя для нашых дзяцей. Акадэмічны тэатр оперы і балета? Былі таксама. Таксама былі. І на гэты момант вы гаворыце, што імя Алены Васильевны Аладавай звязана з... Вось я пачала сумнявацца. Так. Варыянтам Б і В. Мабыць, давайте выберем нацыянальны мастацкі музей. Дык Б ці В? Варыянт В – нацыянальны мастацкі музей. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Алену Васильевну Аладаву яшчэ называлі беларускім Трацяковым. Яна была дырэктарам Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі з 1944 да 1977 года. Дзякуй вам за адказ. Гэта, вядома, Нацыянальны мастацкі музей Малайчына. Ідзем далей. Дар'я, ці граеце вы на якім-небудзь музычным інструменце? У дзяцінстве іграла. На якім? На фортэпіяна. Тады музыкант, музыка. Як называецца народны беларускі музычны інструмент беларуская валынка? Жалейка? Акарына ці дуда? Дуда – гэта варыянт, які сюды не падыходзіць. Чаму? Валынка, яна мае інакш другую форму. Гэта ўсё і валынка, і дуда – гэта духавыя інструменты. Так. Поэтому вось у іх ёсць... Так тут і жалейка, і акарына таксама духавыя. Тут усе духавыя інструменты. Калі я не памыляюся, то у валынкі некалькі трубак. Трубак, так? Некалькі. Некалькі трубак. Калі я не А у дуды? памыляюся. Адна. Давайте варыянт В – дуда. Угу. Вы памянялі сваю Памянялі. думку, Дар'я Владимировна. Вы думаеце, што народны беларускі музычны інструмент, беларуская валынка – гэта... Дуда. Дуда. Я прымаю ваш адказ. Беларускі і рускі народны інструмент у выглядзе невялічкай дудкі з раструбам – гэта жалейка. Італьянскі духавы народны інструмент з гліны ці фарфора – гэта акарына. А вось руская валынка – беларуская дуда, малайчына. Все правильно. Бачыце, як на апошніх секундах
Дар'я мяняе сваю думку і аказваецца, што гэта правільна. Дар'я, літаратурнае пытанне, яно апошняе. На гэту вудачку кахання папаў Машэка як не свой, а не спакою, ні прыстання не меў ён з гэтаю бядой. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Янка Купала, Максім Богданович. Калі я не памыляюся, то гэта твор «Магіла льва». Так, «Магіла льва». так. Гэта не Богданович. Я ўпэўнена, што гэта не Максім Богданович. Гэта Якуб Колас ці Янка Купала. Магіла льва. Янка Купала. Так, і хай будзе варыянт Б, Янка Купала. Добра. Я прымаю ваш адказ. Магіла льва. Аўтар Янка Купала. Малайчына. Дар'я, вы малайчына, я вас віншую. У вас 50 балаў. Але ёсць варыянт прымножыць вашы балы. Хочаце? Хачу. Якую колькасць балаў вы паставіце на кон? 20. Добра. 20 балаў Дар'я ставіць на кон і атрымлівае пытанне. У якім годзе была абвешчана незалежная і самастойная дзяржава Рэспубліка Беларусь? У 1991 годзе, калі распаўся Савецкі Саюз. Гэта правільны адказ. Дар'я, вы пераможца. Я вас шчыра віншую і жадаю поспехаў у вашай прафесіі і ў жыцці. Вялікі дзякуй. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты слоўнік сёння я з задавальненнем перадаю Дар'і. Дар'я, па-першае, я вас віншую з перамогай, ну а гэты слоўнік цяпер ваш. Вялікі дзякуй. Таксама хочацца сказаць вялікі дзякуй інспекцыі Міністэрства па падатках і зборах па Гомельскай вобласці за магчымасць прыняць удзел у такой цікавай гульне. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.